Традыцыйныя восеньскія кірмашы стартавалі. Ужо ў першы дзень іх работы толькі ў абласным цэнтры працавалі 4 пляцоўкі, дзе свае тавары брастаўчанам прапанавалі вытворцы сельскагаспадарчай прадукцыі 11 раёнаў вобласці, фермерскія гаспадаркі, аптовыя прадпрыемствы, індывідуальныя прадпрымальнікі. Традыцыйная бульба, морква, капуста, яблыкі. У дадатак да дзеючых у вобласці вызначана і больш за 100 пляцовак для штодзённага гандлю. У Брэсце ўжо другі год запар асноўнай пляцоўкай для восеньскіх кірмашоў будзе для адміністрацыі Московского района. Ценовый фактор таксама прымальны. Я объездил с утра все 4 места проведения ярмарок. Цены у нас остались в основном на уровне прошлого года. Если взять основной продукт картофель, то стоимость 1 килограмма картофеля от 25 копеек. Форма проведения ярмарок, она просто необходима для жителей нашего города. Жители города любят эти ярмарки, с удовольствием посещают. И уже с 8 часов полным ходом началась торговля на всех 4 ярмарках города. Першие ўражанні пакупнікоў і гандароў таксама толькі самыя станоўчыя. Первое, не комом, потихонечку идет торговля, народ ходит. Выбор большой, цены сравнительно нормальные. Во-первых, это первая ярмарка, еще неизвестно, как дальше. Но, в принципе, впечатляет по сравнению с прошлым годом. И выбор хороший есть. Цены по-разному. Хотелось бы, чтобы подешевле. Но ярмарка есть ярмарка. Распрацавана ў гэтым годзе і так званая пашыраная форма гандлю, дзе акрамя традыцыйнай сельскагаспадарчай групы свае тавары прывязуць малочныя заводы, мясакамбінаты, птушкафабрыкі, рыбгасы, прадпрыемствы, спажывкааперацыі Брэсчыны. Да, идя навстречу пожеланиям жителей нашего города, в этом году мы еще будем проводить дополнительные ярмарки в 2 местах, кроме традиционных. Будет проведено 3 ярмарки на улице Гаврилова возле торгового центра «Экватор» 14, 21 и 28. И 2 ярмарки 7 и 21 октября мы проведем возле торгового центра «Еврооп» на Варшавском шоссе. И традиционно мы проведем ярмарки во всех микрорайонах города. У мінулым годзе ў Брэсцкай вобласці прайшло 130 восеньскіх кірмашоў, дзе было рэалізована 7000 тонн гародніны і садавіны. Плануецца, што і сёлетнія кірмашы будуць не менш папулярнымі ў жыхароў і гасцей горада для нарыхтовак на зіму. Юрый Печнут, Аграна Капян, тэлерадыёкампанія «Брэст».